прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амин. 19-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святога Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Пазнаю самога сябе. Крыж будзе маім шляхам. Прыйдзі, Стварыцелю Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны табой. Названы суцяшыцелем, ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацнение нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашы, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну воскресламу, суцяшыцелю табе хвала на вечныя векі. Амен. З Євангелія паводле Марка, 8 раздзел ад 34 па 37 вершы. І паклікаўшы натоўп разам са сваімі вучнямі, сказаў ім: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё ўратаваць, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне і Евангелля, той уратуе яго. Бо якая карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а пашкодзіць свайму жыццю? Бо што дасць чалавеку замен за сваё жыццё?» З кнігі святого Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. Па-другое, каб вызваліцца ад асабістага «я», трэба кожны дзень паміраць дзеля саміх сябе. Это азначае, што трэба адрачыся памкненняў душы і пачуццяў цела. Трэба глядзець так, як быццам нічога не бачучы, слухаць так, як быццам нічога не чуючы, ужываць рэчы гэтага свету так, як быццам не ужываючы. Всё гэта святы Павел называе паміраць кожны дзень. Калі гарчычнае зерне, што ўпадзе ў зямлю, не памрэ, то не прынясе добрага плоду. Калі мы не паміраем дзеля сябе і калі нашыя самыя святыя пабожныя практыкаванні не вядуць нас да гэтага патрэбнага і плённага памірання, яны будуць непатрэбнымі. І нашая справядлівасць стане забруджанай самалюбствам і нашай асабістай воляй. І тады Богу будуць агіднымі ўсе нашыя, нават самыя вялікія ахвяры і ўчынкі. А ў гадзіну нашай смерці нашыя рукі будуць пустымі, без цнотаў і заслугаў. І ў нас не будзе нават іскаркі чыстай любові, якая даецца толькі душам, што памерлі дзеля саміх сябе і чыё жыццё схаванае у Богу з Езусам Хрыстом. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцу. Бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Добром голодных насытил,
а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Цяпер запрашаю памаліцца святы ружанец давольную частку. Можна гэта ўчыніць адразу пасля заканчэння гэтых кароткіх разважанняў альбо на працягу дня, у залежнасці ад таго, калі найлепш маю да гэтага час. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.